уплывае моцна і, можна сказаць, кантралюе лукашэнкаўскі рэжым і верхушку беларускай улады. Беларускае грамадства працягвае супраціўляцца. Беларускае грамадства, як казалі многія сёння калегі, яно не змяніла сваю структуру, яно супраць вайны ў Украіне, яно падтрымлівае беларускую мову, беларускую культуру, ідэнтычнасць і незалежнасць. Беларусы ахвяруюць кожны дзень. Апошнія дадзеныя дзесяткі, за апошнія месяцы дзесяткі людзей, которые кинуты ў вязніцу за падтрымку там беларускіх культурніцкіх ініцыятыў. У мінулым годзе беларускія спецслужбы атакавалі чат, который дапамагаў украінцам адслежваць перамяшчэнне расійскай зброі. І мы ўжо маем за апошнія 3 месяцы, па прыкладным даных, 1500 чалавек беларусаў арыштаваных унутры Беларусі за падтрымку Украіны. І больш за 10 тысяч чалавекам пагражае арышт. Усе гэтыя людзі знаходзяцца ў Беларусі. Гэтыя людзі змагаюцца тут і цяпер, не з'язджаючы нікуды, разумеючы пра той рыск, который сёння ёсць. Беларускае грамадства працягвае супраціў расійскай гібриднай агрэсіі. Кожны дзень яны ахвяруюць. І цяпер наша агульная мэта з еўрапейскім звязам, я спадзяюся, з нашымі калегамі з Еўрапейскага парламента, з Еўрапейскай камісіі. Наша галоўная мэта не дапусціць уцягвання Беларусі і беларусаў у будучую ваенную агрэсію Пуціна супраць еўрапейскага звяза. Я думаю, што мы павінны сабе сказаць гэта дакладна. Лукашенко не ввёў войскі в Украину в 2020 году. Моя опиния, я так думаю, что одна причина этому была то, что Лукашенко боялся, что белорусские жаўнеры развернут свою зброю супраць яго. И сегодня Путин и путинский режим, как мы чули с доклада, яны ведут войну за розумы и за сердце белорусов, потому что Путину треба новые жаўнеры, его мэта уцягнуть белорусов в будущий войсковый конфликт. И их мэта ператварыць грамадзян Беларусі ва ўдзельнікаў будучай агрэсіі. Таму сёння еўрапейскаму звязу патрэбна абноўленая новая стратэгія ў дачыненні да Беларусі. Новая стратэгія, і я звяртаюся да слоў Малгажаты Гасевскай, которая сёння у пачатку нашай канферэнцыі казала: новая стратэгія, которая дасягае рэальных вынікаў. Рэальных вынікаў, таму што мы вельмі ўдзячны за ваше адкрытае сэрца, мы вельмі ўдзячны за шматлікія рэзалюцыі, але да, трэба аддаць і сказаць праўду, я паўтару словы Малгажаты Гасевскай, я вельмі ўдзячны ёй за тое, што она сёння сказала. Беларусы знаходзяцца пад дабл дыскрымінейшн. З аднаго боку на іх цісне і знішчае рэжым Лукашенка, з іншага боку ўсё горш і горш беларускім імігрантам і палітычным імігрантам краінах еўрапейскага звяза. Мы просім дапамогі, мы просім саўдзелу у нашым змаганні. І перадусім я заклікаю, конечно, да падтрымкі не толькі демократичной оппозиции в эмиграции, але передусім тех белорусов, которые застаются внутри краины. Я сегодня привел невеликие личбы, жахливые личбы. 1500 человек арештовано за опошние 3 месяца за поддержку Украины. 10 тысяч человек в базе данных на арешт. И это только малый процент того, что робит Белоруссию внутри краины. Мы в этом контексте витаем новую инициативу Европейского звяза European Democracy Shield. Мы вельмі спадзяемся, что Беларусь стане важной часткой этой обновленной стратегии Европейского звяза. И сегодня мы рыхтуем разом с нашими украинскими, молдавскими коллегами, мы рыхтуем пропановы и рекомендации для Европейского Союза по супрацьдзеянню российской гибридной агрессии. Спадзяемся презентовать их у ближайший час и в Европейском парламенте, и на інших международных пляцоўках. Тому будем разом змагаться за нашу и вашу свободу. И як было шмат разоў раней в истории, разом мы пераможем. Жыве Беларусь, жыве Европейский Союз.